Націскае на самае балючае для захаду і грозіць ужо і ядравай зброяй. Узурпатар Лукашенка хоча вяртання гэтай самай ядравай зброі ў Беларусь. І кажа, што як дбайны гаспадар захаваў усе хлявы. Гэта, бадай, галоўная заява ў інтэрв'ю расійскаму прапагандысту Дмітрыю Кісялёву. Гэта дакладна пачулі на сустрэчы міністраў замежных справаў краінаў НАТО і ў Рызе. Мы туды перанясемся праз момант. Будзе ў нас пра 5-ты пакет санкцыяў, палітычны пераслед, новы зліў кіберпартызанаў і шэраг іншага. Вітаю, Сергей Падсасоўны, запрашаю застацца з намі на гадзіну жывога эфіру. А на сустрэчы міністраў замежных справаў НАТО працуе наш карэспандэнт Алесь Фабко. Уже туды пераносімся і даведаемся пра ўсе падрабязнасці ў Рызе. Вітаю, Алесь. Ці ёсць ужо, магчыма, нейкая рэакцыя на заяву Александра Лукашэнкі пра вяртанне ядравай зброі ў Беларусь? Вітаю, Сергей. На дадзены момант няма такой рэакцыі. Цяпер завяршаецца прэсавая сустрэча міністра, прэсавая сустрэча генеральнага сакратара НАТО Йенса Столтенберга, на якой ён акрэслівае галоўныя мэты цяперашняй сустрэчы міністраў замежных справаў краінаў НАТО. Галоўная стратэгічная мэта – гэта вось акурат абмеркаванне стратэгічнай канцэпцыі. Гэта дакумент, які акрэслівае мэты НАТО і краіны, з якіх сыходзяць пагрозы. І вось адной з такіх краінаў у гэтым кантэксце узгадвалася Расія, якая працягвае дэманстрацыю сілы ля межаў Украіны. Вось як гэта спыніць, сёння пра гэта казаў дзяржаўны сакратар Злучаных Штатаў Энтані Блінкен. Мы шмат разоў назіралі за сцэнаром Расіі. Частка гэтага сцэнару – стварэнне штучнай правакацыі ў якасці апраўдання дзеянням, якія Расія плануе рабіць у наступны час. Заўтра мы зможам сказаць значна больш. На сёння мы вельмі занепакоеныя дзеяннямі, якія мы бачым уздоўж мяжы з Расіяй. І ведаем, што Расія часта спалучае знешнія намаганні з унутранымі намаганнямі па дэстабілізацыі краіны. Гэта частка праграмы, і мы вельмі уважліва яе вывучаем. Калі Расія адважыцца атакаваць Украіну, то адказам краінаў НАТО будуць шырокія эканамічныя і палітычныя санкцыі. Пра гэта сёння казалі як міністры замежных справаў, так і сам генеральны сакратар НАТО Йенс Столтенберг. Таксама Йенс Столтенберг пра санкцыі казаў і ў дачыненні да Менску. Менск хочуць пакараць за арганізацыю міграцыйнага крызісу на мяжы з НАТО і Еўрапейскім звязам. Асаблівая ўвага будзе прысвечаная сітуацыі ва Ўкраіне. Мы бачым канцэнтрацыю расійскай тэхнікі, дроны і войскі і заклікаем Расію да адкрытасці, таму што незразумела, чым выкліканыя яе дзеянні і як іх можна патлумачыць. Расія павінная знізіць ціск і спыніць эскалацыю. Спадар Лукашенка павінен спыніць выкарыстоўваць уразлівых людзей у сваіх палітычных гульнях супраць іншых дзяржаваў і абавязкова спыніць спробы ціску на іншыя дзяржавы. Ну і калі казаць пра стасунак да афіцыйнага Менску, то бачна, што за дзеяннямі кіраўніцтва Беларусі сочаць. Магчыма, не так пільна сочаць за словамі, але
назіраюць тое, што робіць Менск, і рэагуюць менавіта на дзеянні, а не на словы. А заўтра да 30 міністраў замежных справаў краінаў-сяброў альянсу далучацца прадстаўнікі Украіны і Грузіі. Яны даведаюцца, якім чынам НАТО дапаможа сваім стратэгічным партнёрам. Сергей? Дзякую, Алесь, за гэтыя падрабязнасці. З Рыгі сустрэчы НАТО міністраў замежных справаў, безумоўна, гаспадарства яшчэ і заўтра туды будзем вяртацца. Наш корэспандэнт Алесь Папко працуе на месцы. Яшчэ адна тэма, якая таксама пад пільнай увагай заходніх краінаў, не трапілі ў Еўропу, але і дадому вярнуцца не могуць. Рэйс у Эрбіль для іракцаў, які мусіў адбыцца сёння з аэрапорту Менск, адклалі да чацвярга. Іракская авіякампанія тлумачыць гэта жаданнем набраць як мага больш пасажыраў. Раней гэткім чынам з Беларусі здолелі вярнуцца ў Ірак каля 2000 чалавек. Шмат хто з мігрантаў, якія раней вярнуліся дадому, заявілі, што беларускія гэтак званыя сілавікі не давалі ім есці, збівалі, пагражалі, нацкаваць сабак. Тым часам польская памежная служба зноў заявіла аб спробе прарыву мяжы з беларускага боку групаю агрэсіўных мігрантаў. У польскіх памежнікаў кідалі камяні, металічныя трубы і петарды. За апошнія сотні палякі спынілі 134 спробы нелегальнага перасячэння мяжы. І яшчэ адна тэма, якая таксама вяжецца з тым, што робіць і Александр Лукашенко, ягоны рэжым не толькі з уласнымі грамадзянамі, але таксама і у цэнтры Еўропы, ствараючы пэўныя пагрозы. Гэта 5-ты пакет санкцыяў. Ён ужо агалошаны і вядома, хто трапляе ў гэты спіс. А ў гэтым спісе, як не стараліся, знайшлася і Белавія, і Беларусьнафта, і горадня Азот, і шэраг цэлы яшчэ іншых дзяржаўных службоўцаў. Пра гэта ўсё паразмаўляем з кіраўніком Creative Politics Hub, вядомы рэжысёр Мікалай Халезін ужо цяпер з намі на сувязі. Вітаю. Добрый день. Апошні раз, калі мы з вами размаўлялі пра санкцыі, то тут быў і скепсіс, і невялікае задаволенне ад таго, што адбывалася вакол усёй гэтай гісторыі. Але сёння хіба ёсць нагода, каб вы былі задаволеныя? До конца, не скрою, нет. Я потому что на сегодняшний день я увидел такой совершенно миксовый раунд, в котором нашлось место и конфликту на границе, и мигрантской истории, и в том числе фрагментами тех экономических наработок, которые готовились еще с прошлой осени. Но я могу сказать точно, что, наверное, можно будет что-то внятное совершенно сказать о тех процессах, которые пойдут дальше, только после того, как будет введен 6-й пакет, который, собственно говоря, и должен был быть 5-м пакетом. Потому что ведь именно там готовились секторальные санкции, которые касались экономических отраслей. Но здесь получилось, что большая часть – это разговор о кризисе, который спровоцировал Лукашенко на границе, и фрагмент из экономически подготовленных докладов. То есть на сегодняшний день можно сказать, что если 6-й раунд станет логическим продолжением того, контуры чего были обозначены в этом 5-м пакете, то тогда можно считать, что это будет 2 успешных проекта по давлению на режим. Атрымліваецца, што еўразвяз, увогуле заходнія краіны ў гэтай сітуацыі рэагуюць на тое, што пагражае беспасярэдня іх тэрыторыям, іх грамадзянам, так як гэта было пераважна пасля затрымання пасадкі рэйсу РНР, і потым мы бачылі ўсе гэтыя наступствы. Пакуль унутры Беларусі б'юць беларусаў, то пераважае занепакоенасць. Ну, отчасти да.
но и даже в защите самих себя европейцы как-то не умеют преуспевать, да, потому что когда ты вносишь в санкционные списки, это санкционный список, если мы говорим там о четвертом, пятом раунде, да, то ты должен все-таки отдавать отчет, что это уже удавка уже должна серьезно затягиваться, да. Но когда ты вносишь туда гостиницу «Минск» или гостиницу «Планета», ну, понятно, что это ни о чем. То есть это ничего не даст, собственно говоря. Точно так же, как меня, например, уже в принципе не интересуют на сегодняшний день, хоть и запросы идут на это, но персональные санкции. Но не планирует, например, Анатолий Лапо, который возглавляет погранкомитет белорусский, да не планирует он в Европу ехать, и нет у него там собственности. Его просто не пустят в Европу. Але Да, не пустит сам Лукашенко але даже. бачыце, затрыманы ў Чэхіі з жонкай кіраўнік беларускай федэрацыі футболу Владзімир Базанаў сёння. Усё ж такі гэта вынік акурат санкцыяў. Да, безусловно, но просто это такой, это наш такой белорусский турист, заблудившийся, да. Он думал, что если принимают санкции, допустим, страны Балтии или Польша, да, то он может выехать, например, в Чехию. Но так это не работает, потому что на сегодняшний день страны могут заявить о своей солидаризации с балтийскими странами и просто принять во внимание эти списки. И тогда, да, ты полетишь обратно домой депортированный и получишь ответ. Сёння таксама літоўскія памежнікі не прапусцілі груз з запчасткамі для самазвалаў БелАЗ, якія везлі ў Боснію і Герцагавіну. Але таксама гэта такія дробныя нібыта моманты, але ўсё ж такі зусім хіба не дробныя моманты ў гэтым спісе. Гэта Белавія, Гродна-Азот, Беларусь-Нафта, Гродна-Хімвалакно і Белшина. Да, это такой серьезный довесок к этому пакету, и, собственно говоря, для меня бы он являлся и самым важным, потому что это серьезный разговор о том, что отчасти он идет в русле солидаризации с американскими санкциями, но на самом деле это приведет ко многим трансформациям реально в экономике. Сейчас готовится целый ряд больших документов по уходу от санкций белорусскими предприятиями. И если эти доклады будут приняты к сведению международными структурами и правительствами, я думаю, что ужесточится история с переходом, с уходом и уводом своих структур от санкций, что совершенно необходимо, поскольку в этом направлении хорошо работают американцы, но очень плохо работает Евросоюз, поскольку их структура не имеет такого серьезного опыта работы. Спадар Мікола, сёння яшчэ адна падзея, на якую хацеў бы звярнуць увагу, гэта інтэрв'ю Александра Лукашэнкі прапагандысту Дмітрыю Кісялёву. Там прагучалі пэўныя заявы, адна з іх гэта пра вяртанне ядравай зброі. Давайце ўжо цяпер паслухаем гэтую заяву Александра Лукашэнкі. Генсек НАТО Йенс Столтенберг заявил о том, что если Германия откажется от американского... Они перевезут в Польшу. Они перевезут восточнее, но понятно куда, в Польшу. Да, тогда я предложу Путину вернуть ядерное оружие в Беларусь. Какое ядерное оружие? Мы договоримся, какое. То ядерное оружие, которое будет наиболее эффективно при таком соприкосновении. Гэтая заява Александра Лукашэнкі павінна непакоіць заходнія краіны і павінна непакоіць нас? Ну, как и любой день, когда он забывает принять таблетки. На самом деле это такой набор бреда, если говорить о серьезных геополитических процессах, поскольку никогда Путин не доверит ему ядерное оружие, поскольку это будет угроза не только для Европы, но и для России, потому что и в случае, если Лукашенко тогда решится вдруг его каким-то образом применить, то, в принципе, это будет понятно, что это российское вооружение, и ответ получит не только Беларусь, но и Россия. Это достаточно сложная комбинация, которую он тут хочет провернуть, но это граничит с бредом. Потому что я помню еще по 90-м годам, когда выводили ракеты средней и малой дальности, когда он
сокрушался и кричал о том, что как женщины рыдали, когда выводили ракеты, да, ядерные. То есть я это его эти сожаления понимаю, что ему хочется иметь хоть какую-то дубину против Европы, но на самом деле он ее никогда не получит. Это легче разоружить какую-то страну, чем вооружить ее ядерным оружием. За этим следит весь мир очень пристально, и Россия на это первой же и никогда не пойдет. Поэтому мы вот эту тему, я бы даже не стал ее... Ну, это просто выглядит немножко как такое геополитика на коленке для чайников. Гіпатэтычна вельмі Александр Лукашенко ў гэтым прызнаецца. Чакаем, што прэс-сакратар Пяскоў выйдзе заўтра і скажа, што а мы нічога пра гэта не ведаем, мы ні пра што не дамаўляліся, як гэта традыцыйна ўжо апошнім часам бывае. Яшчэ адзін вельмі важны момант. Прызнанне Крыму. Александр Лукашенко тут ужо не праз сваіх апрычнікаў, а сам даволі дакладна кажа, дэ юра і дэ-факта Крым расійскі пасля рэферэндуму. І таксама гавораць, што мог бы нават паехаць з візітам, пачаўшы з Севастополю. Да, я думаю, он поедет, потому что он идет ва-банк, ему уже терять нечего, кроме своей жизни. Поэтому, да, он готов лететь в Севастополь, целовать там подводные лодки и крейсера, но он немножко опоздал. То есть, если говорить вот об этом признании, то, наверное, оно бы стоило подороже, если бы оно было раньше. Тогда бы он мог даже за это получить какие-то финансы от России. Но на сегодняшний день это уже для России этого мало, а для других стран это просто констатация уже свершившегося факта. И меня здесь даже интересует не его вот эта лизоблюдская позиция по отношению к России, а меня интересует здесь поведение украинского руководства. Вось менавіта, гэта таксама маё наступнае пытанне. Украіна павінна тут адрэагаваць. Гэта пытанне, якое ўвесь час узнікала на мінулым тыдні, я правёў тыдзень у Кіеве, і гэта было тое пытанне, дзе яно гучыць паўсюль. Што павінна рабіць сённяшняя украінская ўлада і чаму не рэагуе? Зеленскі ў сваёй прэсавай канферэнцыі велічэзнай журналістам кажа, што немагчыма спыніць гандаль электраэнергіяй. На што тут таксама маё пярэчанне, ну што калі вы хочаце гандляваць з Александром Лукашэнкам, утрымліваць яго фінансава, то не здзіўляйцеся, што за вашыя ж грошы войскі Лукашэнкі могуць прыехаць забіваць вашых грамадзянаў. Именно к этому Лукашенко и ведет. На самом деле ведь это невыгодно России сейчас, если бы, допустим, вступила в этот конфликт вооруженный Беларусь. Как раз это Путину сейчас невыгодно на данном моменте. Но Лукашенко это очень выгодно. И вот это то, о чем он мечтает, получить вот эту синекуру на войну с севера от России. Потому что таким образом он привязывает себя и вынуждает Россию оплачивать его убытки. Но Россия на это сейчас не пойдет. А вообще он к этому готов. И вот тут, да, главный вопрос. Как вы собираетесь себя вести, господин Зеленский? Господин Зеленский пока выказывал просто чудовищную антигосударственную политику. С одной стороны, он говорил, что это очень принципиальный вопрос для Украины, а с другой стороны, он потакал всем экономическим отношениям с Лукашенко. И поэтому сейчас, и не только с Лукашенко, но и с его псевдоолигархами, да, со всеми этими Алексиными и Воробьями, которые там чувствуют себя в Украине как дома, летая туда на своих джетах и при этом решая там все свои финансовые вопросы. Поэтому вот сейчас к Украине большой вопрос. То есть где ваша принципиальность? И особенно этот вопрос сейчас актуален на фоне валящегося к нулю рейтинга Зеленского и его партии. І ці тут Беларусь не будзе гэтым ключавым момантам у зменах гэтых рэйтынгаў, бо тут нават на пытанне журналістаў, ці будзе Зеленскі балатавацца на другі тэрмін, адказу няма, так? Ён кажа, што я буду глядзець менавіта на гэтыя рэйтынгі, і такім чынам будзе вызначацца ягоны лёс. Яшчэ адзін момант. Сёння Вярхоўны суд прызнаў ужо не тэрарыстычнымі арганізацыямі. Гэта кіберпартызаны, супраціў і дружыны народнай сабакі.
міністэрства абароны, і буслы ляцяць. Гэта тэрарыстычная арганізацыя, гэта нешта новенькае. Цяпер ужо малавата паказалася таго, што нас прызнавалі экстрэмістамі, так, ці як Белсат, гэта экстрэмісцкае фармаванне, трэба прызнаваць тэрарыстамі, так? Нейкае новаўвядзенне ці што гэта? Мне один из чинов, который, к слову, уже попрощался со своей должностью, он мне в нашем приватном разговоре сказал, что ну вот признают тебя экстремистом там, или террористом, ты же понимаешь, насколько это тебе как бы там и выгодно, невыгодно. Я ему ответил, мне вообще плевать, я вообще не понимаю, кто меня должен в этом признавать. У меня вопрос другой. Если я тебя признаю террористом и экстремистом, то какое из дел, твое против меня или мое против тебя, имеет большие судебные перспективы в дальнейшем? Вот это большой вопрос. Поэтому вот эти все признавальщики, ну хорошо, вы признали, дальше вы что будете с кибертеррористами делать? Вы их хотя бы представляете, кто это? Кто эти люди, чем они занимаются. Вы ничего не знаете о них. Вы можете 300 раз называть это террористами, там, я не знаю, кем еще, дьяволом, сатаной могут называть, но это ни к чему не ведет. Это такая пустые разговоры этой власти, как и накануне введения вот этого санкционного списка, как они заявили, что ответ будет опять суровый у Беларуси. Ну какой, кроме бомбежки Новополоцка или Ушач, может еще быть реакция Лукашенко? Ну да, он там сажает сейчас своих, потому что уже пересажал всех почти чужих, да. Теперь он будет как бы там заниматься, находить террористов среди своих. Ну, я это все это понимаю, но это все настолько предсказуемо и настолько уже было много раз, что не вижу в этом ничего оригинального. То есть там пока мы, к сожалению, приходим вот к тому, что мы все время обсуждаем какие-то их пустопорожние поступки. У них уже нет поступков, но мы еще их обсуждаем. А калі вяртацца да санкцыяў напрыканцы нашай размовы, 6-й пакет, ці будзе ён сюрпрызам для уладаў? Да, я очень на это надеюсь, на самом деле, потому что, повторю уже в 10-й раз, наверное, что всю документацию, всю информацию международные структуры, в том числе все структуры ЕС, имеют. Они все есть у них на руках. Последним они получат доклады по попыткам ухода от санкций, и это будет уже такая замкнутая структура. То есть у них все есть, на что можно повлиять и как повлиять. Если они используют хотя бы половину от этого, то тот удар, который может быть нанесен по Лукашенко, он может стать определяющим на ближайший год и поменять полностью конфигурацию существующую, потому что все-таки вот если мы говорим об этом как бы росте экономики, которую они сейчас выдавали за достижения, это все-таки немножко другая история. Я не хочу сейчас углубляться в эту тему, но этот рост, он точно так же обернется сейчас тотальным падением, и я в этом более чем уверен. Особенно в ближайшие где-то первые полгода. Дзякуй вам за гэтую размову. Кіраўнік Creative Politics Hub, вядомы рэжысёр Мікалай Халезін быў з намі на сувязі спадарства, а ў камітэце правоў чалавека Еўрапарламенту створана адмысловая платформа дзеля даследавання злачынстваў рэжыму Лукашэнкі, каб як мага хутчэй працягнуць чальцоў рэжыму да крымінальнай адказнасці. Наш карэспандэнт прысутнічаў на слуханнях у Еўрапарламенце, прысвечаных адказнасці за грубае парушэнне правоў чалавека у Беларуси. Абсалютная большасць выступоўцаў выказаліся за тое, каб як мага хутчэй ажыццявіліся ініцыятывы еўрапейскіх краінаў альбо агульныя ініцыятывы, якія прывялі рэжым Лукашэнкі да міжнароднай прававой адказнасці. Гэта ўжо адлюстравана ў рэзалюцыях Еўрапейскага парламенту. Відавочна палітычная воля Еўрапейскага парламенту і Еўрапейскага звязу да таго, каб асабіста Лукашэнка і яго рэжым былі працягнутыя да міжнароднай адказнасці. Гэта было відавочна сёння. Сёння можна распачаць юрыдычныя справы ды звяртацца ў міжнародны суд у Гаазе, каб пачалося расследаванне, і гэта можна зрабіць вельмі хутка.
У нас будзе план дзеянняў, і мы здолеем зрабіць так, каб вядомыя асобы, што маюць дачыненне да гвалту і парушэнняў правоў чалавека, адкажуць паводле закону за ўсё тое, што яны нарабілі ў краіне. Неабходная каардынацыя дзейнасці юрыстаў, якія працуюць з сітуацыяй у Беларусі, у тым, як можна прыцягнуць да адказнасці пэўных асобаў. У еўрапейскім звязе ёсць інструменты, якія даюць магчымасць усім краінам-удзельніцам працаваць супольна і карыстацца універсальнай юрысдыкцыяй і дазваляюць арыштоўваць людзей, адказных за гвалт, у тых краінах і прыцягваць іх да адказнасці на беларускай тэрыторыі. А да мяне спадарства ў студыі далучыўся палітычны аглядальнік Віталь Цыганкоў. Вітаю. Вітанне. Спадар Віталь, Александр Лукашенко ізноў здзіўляецца і ўжо перастаў здзіўляць? Не, нядаўна перастаў здзіўляць. Прытым, тым больш чалавек яго ведае, тым менш здзіўляецца, натуральна. Што ў ягоных заявах? Гэта Крым, безумоўна, тое, што ён кажа, ядравая зброя. Гэта дзве рэчы, якія гучаць нібыта моцна, але вось папярэдні суразмоўца Мікалай Халезін гаварыў пра тое, што тут абсалютна яны не маюць сёння ўжо нейкай важкасці. Ну, хотелось бы так думаць, але на самой справе все-таки гэты чалавек, ён, так сказать, нелегітымны, але в дадзеным выпадку выконвае функцыі кіраўніка дзяржавы, і таму мы павінны рэагаваць на яго заяву, павінны іх абмяркоўваць і павінны рабіць аналіз, што это азначае. Заява пра бомбу, это таксама з пункту гледжання таго, што мы абмяркоўваем новае ці не новае, даўно не новае. Ён весь час, дарэчы, выказваў шкадаванне, што Беларусь аддала ядерную зброю ў 90-е гады, хаця тэхнічна яна Беларусь ніяк не магла кантраляваць, але кнопка все равно заставалась в Москве, и он, безумовно, адчуваў, что гэта ему бы дапамагло, калі бы она была, хоть повысить свою некую важкасць, повысить свою некую роль при прыняцці рашэння Москвы и так далей. Таму ён весь час сапраўды даволі шыра прызнаваўся, як ён шкадуе за таго, што Беларусь дала в 90-е ядерную зброю. Зараз гэта, пасля выбараў 20-го года, які ён прайграў, гэта тэма зброі, яна пачала зноў гучаць, і ўжо в такім новым рэчышчы, паколькі Беларусь у абложанай крэпасці, гэта то, што ён даказвае беларусам гэтыя 1,5 гады, то спрабуе даказаць усяму свету дзве рэчы. Вакол ворагі Беларусь абложанай крэпасці, другое, так сказать, трымайце мяне за рукі, я не нормальны. Як вы бачыце, міграцыйны крызіс – гэта адыграная карта? Не зусім, все просто склалася не так, як ён хацеў бы, вот в гэтым рэчышчы, што як ён любіць заяўляць, я ж не нормально, як он говорит. А я же не безумец. Уже в некалькі інтерв'ю запар он заявляе, всіх нас пераконвае, я не безумец. І в гэтым сэнсе пераканаўча гучыць. Да, не надта пераканаўча, але ён все хоча пераканаць. І ў гэтым сэнсе якраз міграцыйны крызіс меў на мэце дасягнуць тыя стратэгічныя задачы, якія ён не дасягнуў, што на яго звернуць увагу, пачнуць з ім весці перамовы, што пазвоніць яму і скажуць містер прэзідэнта, яму сказалі проста гер Лукашенко, і гэта не задавальняе. І ясна, што зараз ён на этапе пройгрыша. Все развалілася, і на самім Блізкім Усходзе там пачалі працаваць, і Еўропа не стала пускаць, і палякі, літоўцы павяліся не так, як ён думал, як будзе весціся слабая Еўропа. Але ён здавацца не збіраецца. Вот зараз уже нездарма кажуць пра афганцаў, нездарма это супала з тым, што Рада бяспекі Расіі кажа, што вось мы назіраем павелічэнне колькасці афганцаў, якія спрабуюць праз Расію патрапіць в Еўропу. Это такая, знаете, подказка такая Лукашенко, што рабіць. Ты рабі, мы падказваем. Мы не будем супраць. Таму ён эту карту будзе разыгрываць, а той козыр у рукаве, якім будзе даставаць, яму больш няма чаго рабіць. Гэта ягоны ва-банк? Я б не сказаў ва-банк, ён все-таки не ідзе ва-банк. Вось, напрыклад, было б сапраўды нейкія абсалютна радыкальныя узброеныя правакацыі на мяжы. І колькі нам палохае таксама, і мы не будзем казаць, што это немагчыма, але мы бачым, што нешта спыняе, і разумее, што спыняе. Можа быць адказ, і можа быць тая ж Расія, кіне пасярод дарогі, скажа, ты сам заварыў, ты сам разгробвай, мы тут не пры чым, мы такая краіна, выходзім там 20-ку, все такое сур'ёзнае, мы не нейкі там затрапезны дыктатар. Поэтому он боится ісці ва-банк. Але таксама з іншага боку, калі назіраем за Александром Лукашенкам і ягонымі паводзінамі, і пагрозы, і неадэкватныя паводзіны ў кантэксце месца знаходжання так у цэнтры Еўропы. Чаму заходнія краіны не дамовяцца ўжо паміж сабой, як пазбавіцца ад гэтай праблемы? Дамова пэўная ёсць, але ёсць палітычная культура, ёсць палітычныя нейкія правілы, традыцыі. Калі задаюць такія пытанні, я кажу, давайте гаварыць як, па-вашаму, можна пазбавіцца іначай, чым асуджэннем, санкцыямі. Да, ёсць варыянт Б, не ведаю.
переворот, войсковая агрессия, что еще, интервенция. Но на это мы погодимся, что никто не хочет идти. Больше того, там США певный час, не могу сказать докладом, в яким годе, заборонили. После того, как такие истории были в США, после этого приняли закон, заборонили оживлять вот, перевороты, оживлять свержения нават самых ненавистных и самых человеконенавистных диктаторов. Тому, ну вось гэта той варыянт, які застаецца замест таго, што робіць захад. Хто можа сказаць, што сёння хтосьці можа пайсці на гэты варыянт? Нет, это варыянт не вельмі верагодны. А ў Крамлі Александр Лукашенко сёння гэта таксама ўжо праблема. Ну, ён-то давно праблема, але гэта такая праблема, пра якую яны разумеюць, што калі, можа быць, эта праблема знікне, можа з'явіцца большая праблема. Лукашенко стратэгічна, ён проста все гэтыя гады, калі ацэньваць не там яго выбрыкі, не нейкія дробныя альбо недробныя скандалы з Крымлём, то стратэгічна ён цалкам задавальняе все стратэгічныя геапалітычныя мэты Расіі і ў Беларусі на заходнім накірунку. Ён іх можа раздражняць, он іх можа даводзіць, но в самыя крытычныя моманты, як мы это бачылі, яны его падтрымліваюць, паколькі разумеюць, што замест можа быць хаос, альбо замест любы на сёння палітык будзе менш прарасійскім, чым Лукашенко. Ніякого іншого больш прарасійскага, чым Лукашенко няма. Калі яны хацелі б з'явіцца, ён іх адразу знічтажал. Он допускал пэўны час, ну, так сказать, в мирный час до жніўня 2020 года допускал існаванне прозаходняй апозіцыі, але не допускал існаванне прарасійскай апозіцыі. Гэта ён вельмі сачыў за гэтым. Пры гэтым групы больш нацыянальна настроеныя, як, напрыклад, Зянон Пазняк і ягоныя прыхільнікі, гавораць, што акурат так званая новая апозіцыя гэта прарасійская апозіцыя. Ставить складаную задачу реагировать на эти заявы. Но для прихильников, скажем, Зянона Пазняка, любые люди пророссийской оппозиции, это не то, что новые пасля жніўня. Яны усіх называли и до 2020 года, пачынаючы от БНФ до Руху за свободу. Это была подставная оппозиция. Яны называли Миколу Статкевича, які сидел один больше, чем они все разом взятые в турме. Да и протягивая сидеть, называли его подставным, и называли его провокатором. Это просто, ну, оценивать уже можна трошки не з палітычнага пункту гледжання, а з нейкага маральнага. Дзякую за гэтую размову. Палітычны аглядальнік Віталь Цыганкоў гаспадарства быў у нас у студыі. Напэўна, таксама вернецца гаспадарства ў размове на Белсаце, якая адразу пасля выдання аб'ектыву абавязкова будзе з Белсатым і з Віталём Цыганковым. Сённяшні госць Анатоль Котаў. Анатоль Котаў, напэўна, гаспадарства будзе цікавая размова. Мінуў месяц пасля затрымання ў Менскім аэрапорце незалежнай журналісткі Ірыны Слаўнікавай, якую узялі разам з мужам і абодвух трымаюць за кратамі. Ірыну Слаўнікаву праваабаронцы сёння прызналі палітычнаю зняволенай. Ірыну Слаўнікаву гаспадарства затрымалі 30 кастрычніка у Менскім аэрапорце пасля вяртання дамоў з адпачынку. 1 лістапада прысудзілі 15 сотняў арышту, нібыта за захоўванне ў акаунце Facebook экстрэмісцкіх матэрыялаў. 15 лістапада далі чарговыя 15 сотняў арышту ўжо паводле абвінавачання ў дробным хуліганстве. Напрыканцы гэтага тэрміну 26 лістапада прававы статус Ірыны змяніўся. Журналістку падазраюць у арганізацыі падрыхтоўцы дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак або актыўным удзеле ў іх. Гэта артыкул 342 Крымінальнага кодексу Беларусі. Максімальная адказнасць 3 гады зняволення. Вось так мы сочым за лёсам журналісткі, а на дадзены момант гаспадарства 30 працаўнікоў розных медыяў у Беларусі знаходзяцца за кратамі, у тым ліку і журналісты Белсату. Арганізацыя і удзел у акцыях пратэсту, стварэнне экстрэмісцкага фармавання удзельнікаў якога следства гэтак і не ўстанавіла. Пракурор запрасіў 5 гадоў калоніі для палітзняволенай Вольгі Залатар. Маці 5 дзяцей і верніца у апошнім слове прызвала змагацца за любоў супраць ненавісці. І вось што кажа яна ў сваім апошнім слове.
Як мама і каталічка, я стаю на пазіцыі чалавечай годнасці і духоўных каштоўнасцяў. Усе мае дзеянні і выказванні падрыхтаваныя з любоўю да людзей і з нянавісцю да хлусні і гвалту. Маё сэрца рвецца на часткі, бо градус нянавісці расце, павялічваецца колькасць болю і крыўдаў. Неабходнае пакаянне і ўзаемнае прабачэнне. Толькі так магчыма спыніць грамадска-палітычны крызіс у краіне. Шчыра сказаць, вельмі годна і вельмі адважна. І іншая тэма. Міністры здароўя Вялікай сямёркі правялі надзвычайнае паседжанне і заклікалі урады ўсіх краінаў прыняць тэрміновыя захады, каб спыніць распаўсюджанне новага штаму каранавіруса Омікрон. Адначасова генеральны сакратар ААН заклікаў не дапусціць ізаляцыі поўдню Афрыкі, дзе зарэгістравалі першы выпадак заражэння новым штамам. У Еўропе за мінулыя сотні новы штам выяўлены ў Нідерландах, Партугаліі і Іспаніі. Усё больш краінаў уводзяць дадатковыя абмежавальныя меры. Так Ізраіль стаў першай дзяржавай, што цалкам закрыла межы. Кіраўнік вытворцы лекаў Мадэрна заявіў напярэдадні, што наяўныя вакцыны супраць COVID-19 наўрад ці будуць гэтак жа эфектыўныя супраць Омікрону. Вытворцы вакцынаў Pfizer і Johnson паабяцалі услед за Мадэрнай адаптаваць вакцыны ў тым выпадку, калі наяўныя акажуцца недастаткова эфектыўнымі супраць новага штаму. З пачатку пандэміі, паводле звестак САС, ахвярамі COVID-19 сталі без малога 5 мільёнаў 200 тысячаў чалавек. А мы, спадарства, прыглядзімся яшчэ да адной тэмы. Гэта выкарыстоўванне Інтэрполу ў палітычнай гульне, а таксама пераслед палітычных апанентаў у замежжы. Што яшчэ новае прыдумаюць у афіцыйным Менску? Сёння ў Варшаве, у Польшчы адбываўся суд. І пытанне тут было пра магчымую экстрадыцыю Макарыя Малахоўскага, палітуцякач, які знаходзіцца ў Польшчы некаторы час і якога Беларусь намагаецца экстрадаваць. Але польскі суд палічыў зусім інакш. Макарый Малахоўскі, палітуцякач, якога Польшча не выдасць Беларусі, ўжо цяпер у студыі, вітаю. А таксама Ольга Дабравольская, кіраўніца юрыдычнага аддзелу Цэнтру беларускай салідарнасці. Добрый вечар. Добрый вечар. Макарый, то, можа, з вас пачнем, з вашай справы, можна віншаваць? Можно. То віншуем... Можно было віншаваць, когда я пересек границу. Але цяпер ужо афіцыйна польскі суд сказаў вельмі канкрэтна, але мы таксама сачылі за гэтым працэсам і ведаем, што ў судзе было вельмі шмат цікавых рэчаў сказана. Што казала суддзя? Судья сказал, он на самом деле очень хорошо сформулировал ту мысль, что, в принципе, меня-то некуда отдавать. В стране нету президента, там нету судов, нету... страна, не работает вся эта система. Поэтому, смысла в этом нету. Там даже не рассматривался, в принципе, конкретно мой случай, что якобы я сделал, чего не сделал, в чем я там обвиняюсь. А там именно та ситуация, то, что в Беларуси ко мне могут нарушить не только мои права, но и права... на жизнь, на мою. Правы на жыццё могуць парушыць, бо у Беларусі у вас ёсць абвінавачанне вельмі канкрэтнае, што вы нібыта наехалі так на так званых сілавікоў. Так званых інспектараў госаўтаінспекцыі. На даішнікаў. Да. І у гэтай сітуацыі ёсць гэтае абвінавачанне, ёсць таксама зварот у Інтэрпол, ёсць адказ. Вы таксама займаецеся, спадарыня Ольга, іншымі справамі, бо справа Макарыя не адзіная, як мы ведаем, яны здараліся і раней, і апошнім часам здараюцца рэгулярна. Наколькі рэгулярна? К сожалению, это правда, и мы должны принять то, что режим будет использовать любые механизмы международные для того, чтобы преследовать политических своих оппонентов за границей. На данный момент одно из самых сложных дел – это дело Валентина Власика, активиста на Окрестина, волонтера, который помогал людям, которых выпускали из тюрьмы.
помогал добираться домой, помогал с продуктами питания, с водой. Его Просто задержали. человечьи речи. Да, на самом деле у нас, к сожалению, преследуется даже это. Валентин хотел поехать на отдых в Хорватию. К сожалению, был задержан на границе Венгрии и Хорватии. И на данный момент, к сожалению, ему повезло гораздо меньше, чем Макарию. Макария отпустили гораздо быстрее. Валентин находится в тюрьме в Будапеште. И 4 декабря его ждет суд по экстрадиции. К сожалению, существует какая-то вероятность, что Венгрия может принять иное решение. Мы этим безумно озабочены и сейчас работаем в полную силу только над этим делом. Ці ёсць яшчэ нейкія прыклады, якія варты ўвагі? На самом деле, действительно, мы слышали о случаях и в Италии, и в Украине, и даже повторяли случаи в Польше. Поэтому важно сейчас солидарно принять позицию, что если есть хотя бы минимальное подозрение, что мотивом задержания может быть политическое преследование, мы как правозащитники, медиа должны вставать на защиту наших политических активистов. Ну, я памятаю, што калі мы толькі даведаліся, калі ўзнікла вось гэтая сітуацыя з Макарыем, гэта было ў верасні, так, 12 верасня хіба. Калі адбылося вашае затрыманне, то, безумоўна, мы сачылі за вашай гісторыяй, таксама размаўлялі тады ў нашым эфіры пра ўсё гэта, калі вас адпусцілі. Гэта было вельмі важна. Ці сёння таксама, калі у Беларусі тыя, хто трымаюць уладу, увесь час пагражаюць апанентам за мяжой, так, пераследамі нейкімі, нават там фізічнымі расправамі і так далей. Ці сёння, Макарый, будучы тут у Варшаве, вы пачуваецеся ў бяспецы? Так, ну да, я чувствую себя в безопасности. Тем более, вот сейчас мы еще раз убедились, что, Польша по-настоящему демократическая страна. Бо ёсць суд. Суд есть. Які можа выслухаць чалавека і прыняць тое рашэнне, на якое дазваляе толькі заканадаўства. Тут могуць не згаджацца з гэтым палітыкі, можа гэта не падабацца яшчэ некаму, але суд прыняў такое рашэнне, і яно канчатковае. Ці яшчэ магчымая апеляцыя ў вашай справе? Іншага боку. Нет. Как я понял, Беларуси, так. Да, именно? Так. Нет, я думаю, нет. Таксама яны гаварылі пра тое, што мы ж разумеем, што ў Менску, так, начальнік Губазіку кажа, мы разумеем, што іх не выдадуць, так, гэтых палітычных, так, але мы можам прыдумаць нешта іншае. Напрыклад, іншае ў дадзеным выпадку тое, што яны на дадзены момант прыдумалі, гэта завочныя суды. Ці вы баіцеся, што такі завочны суд можа чакаць вас? Што яны будуць судзіць у Беларусі завочна, выносіць нейкі тэрмін, такім чынам правакуючы нас да таго, што па сутнасці усе, хто знаходзіцца ў эміграцыі, не зможа вярнуцца спакойна, альбо калі мае маёмасць, чаму б яе не забраць? Нет, я не боюсь, но на самом деле они могут там делать, что хотят, я никак на это не могу повлиять. В принципе, я и так не могу вернуться в Беларусь. Я не знаю, что у меня там, потому что сначала изначально завели по одному артикулу уголовное дело, потом в розыск по-другому. То есть там непонятно, что происходит. Цяжка ўвогуле хіба казаць пра рэальнасць гэтых абвінавачанняў, якія гэтыя абвінавачанні. Так, і вось вы таксама сочыце за гэтымі працэсамі. Як рэагуюць у заходніх краінах на гэтыя, не ведаю, обвинувачения, так, которые есть у Интерполя в базе? К сожалению, по-разному. Зависит от страны. Если в Польше они говорили о том, что дело Макария довольно очевидное, и несмотря на то, что диаспора всколыхнулась белорусской, мы все поддерживали и старались помочь, то, например, в Венгрии они считают, что они, возможно, даже не понимают о том, что белорусский режим может фабриковать дела для того, чтобы каким-то образом преследовать политических оппонентов. Тут у заходних краинах увогуле проблема. Есть же там прокурорское некое заключение, напрыклад, вырак суда, хіба ўсё ясна для іх, так? Для людзей на захадзе вельмі цяжка зразумець часамі, як гэта суд можа выносіць
неправильное решение. Все верно. То есть на самом деле белорусский режим пытается обмануть даже Интерпол, и Интерпол, к сожалению, до сих пор не может понять, каким образом белорусский режим может в основаниях для преследования преступников, так называемых, вписывать какое-то другое основание, неправдивое. К сожалению, так мы должны принять, что так может случаться. И, к сожалению, мы должны по-прежнему, обращаясь к Интерполу, говорить о том, что, пожалуйста, верифицируйте дела более детально. Пожалуйста, проверяйте их более детально. Поэтому Тут таксама ўзнікае пытанне, наколькі Інтэрпол гатовы прыслухоўвацца да гэтага ўсяго, бо ішла нават гаворка у грамадзянскай супольнасці, каб Беларусь была выключаная з гэтай арганізацыі. я как юрист-практик могу сказать, что, наверное, это не является возможным, так как это не юридическое решение, это политическое решение. Многие годы идут дискуссии о том, чтобы исключить из Интерпола такие страны, как Саудовская Аравия, Россия, Иран или даже Турция. В 2016 году Турция попыталась в базу Интерпола добавить 16 тысяч красных уведомлений. И к сожалению, мы видим, что Турцию не исключили. Беларусь не является абсолютным лидером по преследованиям через международный розыск. Поэтому мне кажется, что такое политическое решение будет довольно сложно принять. То бок атрымліваецца, што гэта азначае, што вы, як праваабаронцы, будзеце мець больш і больш працы, бо кожная справа, як справа Макарыя, ў дадзеным выпадку, гэта тое, што будзе разглядацца індывідуальна. Все верно, абсолютно точно. То есть это будет проходить вот все этапы, которые прошел Макарий. На самом деле это действительно, если говорить об этом, это страшно, потому что я не представляю, что переживает человек, который уже вроде бы уехал и чувствует себя в безопасности, но все-таки он задержан и вынужден еще раз бороться за свою безопасность и бороться за свое здоровье, за свою жизнь. Вось, уласна, Макарый, гэтыя эмоцыі, якія, напэўна, увесь час яны да сённяшняга выроку, калі выйшлі, маглі ўжо ўздыхнуць спакойна і сказаць, ну все, гэта ўсё скончылася. Але ўсё ж такі ад моманту вось гэтага затрымання, гэта была 5-я раніца, так, у вас прыйшлі ў кватэру, вас забралі. Это было вечером воскресенья, да. Было так ці інакш, гэта было затрыманне ваша дома, так? Вас затрымліваюць, вас забіраюць, вось, і пачынаецца шмат пытанняў. Як гэта ўсё было для вас? Это было неожиданностью. Это было неожиданностью, и на самом деле меня очень странным образом задержали. То есть это не... Они очень аккуратно сначала в квартиру зашли, узнали, что как, посмотрели, то есть задали такие вопросы, ну, вообще не касающиеся, типа сказали, там, вы поляки, не поляки, покажите свои паспорта. Посмотрели мой паспорт, пойдемте, выйдем к машине, проверить надо. Еще очень долго стояли, проверяли по коммуникаторам своим. Вот. Потом сказали, ну, надо проехать, как бы, завтра разберемся. Вот. И что, это был такой момент, что, ну, все? Был. Был, но на самом деле, там, полицейская форма, она ни о чем не говорит, потому что, по большому счету, ну, даже если бы они не представились, это все равно бы никак на ситуацию не повлияло. Если бы это был кто-то, допустим, не полиция польская, то, ну, это ночью происходит, ну, непонятно как-то очень, что, куда и как, вот. Ну, отдельные наручники повезли. Ну, благо там участок был близко, ну, ЭВС. Так, белорусы, вы так кажете, что белорусы такие привыкшие, когда их забирают, ну, тут недалеко довезли до этого. Ну, меня не возили 2 часа, 2-3, допустим, как там, белорусов в автозаках по Минску, чтобы запугать вокруг Минска там, и так далее. Ну, просто привезли. Отрознивается польская полиция. Да, да. Вот, ну, очень, то есть мы разговаривали с ними, пока ехали, они говорят, все понимаем, это Беларусь, мы знаем, что в Беларуси происходит. Ну, вот, нам надо задержать, завтра придет тебе адвокат, переводчик, и все, разберетесь, как бы. Але ёсць пэўная працэдура, так, у гэтым ва ўсім, якую проста, ну, яны мусяць таксама выконваць і захоўваць. Вольга, ці сёння беларусы ў замежжы бяспечныя?
Гэта вельмі важнае для ўсіх нас пытанне. Наверное, я скажу так. Я не отвечу да или нет одним словом. Я скажу о том, что режим пытается нас запугать и остановить нашу борьбу и все, что мы делаем. Я не думаю, что нам стоит поддаваться. Да, действительно, мы должны осознавать, что каждый из нас может находиться не в безопасности, каждого из нас могут задержать или обвинить в чем-либо в Беларуси. Но мы должны сохранять спокойствие и делать то, что мы делаем. Макарий абсолютно правильно поступил, когда сигнализировал и диаспоре, и Центру белорусской солидарности, юристам о том, что он был задержан, и вместе мы смогли ему помочь. Да, это было неприятно, но мы все-таки смогли. Я сейчас хотела бы попросить всех, чтобы мы были солидарны с Валентином Власиком, которого тоже ждет суд в начале декабря, и попросить всех о солидарности действительно друг с другом и помощи. Магчыма, калі праваабаронцы і журналісты таксама пра гэтую справу будуць гаварыць і гэта зробіцца медыйнай рэччу, то тады гэта таксама будзе мець свой пэўны сэнс. Дзякуй вам за гэтую размову. Ольга Дабравольская, кіраўніца юрыдычнага аддзелу Цэнтру беларускай салідарнасці, і Макарый Малахоўскі, палітуцікач, якога Польшча не выдасць, на шчасце, Беларусі. Дзякуй вам за гэтую размову. А мы, гаспадарства, працягваем, пра што размаўляюць у няволі. Суполка кіберпартызаны апублікавала аўдыа з архіваў праслухоўванняў, наладжаных у камерах з палітычнымі затрыманымі. Кажа меркаваны супрацоўнік найпапулярнейшай IT-кампаніі «Пандадок», якая эмігравала праз праблемы з беларускімі гэтак званымі сілавікамі. Зрэшты, сёння гэтак званы ж ізноў Вярхоўны суд прызнаў кіберпартызанаў тэрарыстычнай арганізацыяй. Нет никаких у них оснований на самом деле нас здесь держать. Вообще никаких доказательств, никаких нарушений. Ну, то есть они просто не понимают схему работы ПВТ. Опросили всех сотрудников компании. Ну, как бы все свидетельские показания сотрудников никак ничем не противоречат, ничему. Ну, то есть, вроде как нет никакого основания у них дальше продолжать это дело. Компания привлекла внимание, и им захотелось просто компанией заняться. Это не просто, в текущих событиях компании стало неудобно. 30 лістапада міжнародны дзень абароны інфармацыі. Для Беларусі гэта праблема асабліва вострая ўжо другі год запар, калі гэтак званыя сілавікі ўрываюцца ў дамы і канфіскуюць тэхніку ці пад пагрозамі вымушаюць аддаваць паролі ад носьбітаў інфармацыі. Мы паразмаўлялі з экспертам па лічбавай бяспецы пра тое, як максімальна задбаць пра сваю інфармацыйную канфідэнцыяльнасць ва ўмовах тэрору, размаўляе Алена Дубовік. За нами паўсюль назіраюць камеры, з'яўляюцца злівы ад кіберпартызанаў, якія сведчаць пра тое, што ўсіх нас слухаюць, узламваюць нашыя соцсеткі, нашыя мейлы. Ці атрымліваецца, што мы ніяк не абароненыя і што наша інфармацыйная бяспека пад вялікім пытаннем? Самая большая уязвимость, к сожалению, исходит от государства, которое в текущий момент является репрессивным. И стандартная угроза – это к вам пришли с обыском, конфисковали ваш компьютер, телефон, планшет. Соответственно, с точки зрения пользователей в Беларуси, нам нужно быть готовым. Первое – это к тому, что к вам могут прийти с обыском. Второе – к тому, что ваши данные могут заставить вас разблокировать. Але калі ў цябе ўсталяваны ўсе паролі, а цябе вымушаюць адкрыць і паказаць, то ці забяспечваюць паролі ўсё ж такі достатковую бяспеку? Общая рекомендация просмотреть, что у вас находится на вашем компьютере, телефоне, либо планшете, и, соответственно, все правильно удалить. Соответственно, белорусам в Беларуси важно использовать VPN для того, чтобы защитить свою ежедневную сетевую активность. Потому что если они не используют каких-то технологий, которые позволяют им обеспечить безопасность своих действий, национальный провайдер знает, на какие сайты вы заходите, и потенциально, что вы там делаете. А про сим-карты, якія у Беларуси МТС, Лайф, Велком? К сожалению, сим-карты в телефоне – это постоянные
следящее устройство, потому что мобильный оператор получает постоянную информацию с сим-карты, где он находится пользователь. Соответственно, и вторая часть. Вторая часть заключается в том, что в Беларуси службы, которые ведут оперативно-розыскные мероприятия, имеют техническую возможность либо перехватить СМС, который вы получаете на белорусскую сим-карту, либо сделать дубликат сим-карты. Что это значит с точки зрения пользователя? С точки зрения пользователя это значит, что потенциально можно взломать любую учетную запись, которая защищена привязкой к белорусской сим-карте. Основная стратегия — это завести либо виртуальную сим-карту для защиты своих учетных записей, либо сим-карту не белорусскую, не национальную. Соответственно, единственный безопасный метод коммуникации в Беларуси — это использовать различные мессенджеры, которые позволяют шифровать трафик. Что это за мессенджеры? Сигнал WhatsApp. В Телеграме секретный чат. Когда мы говорим про стандартный чат Телеграма, то он на самом деле не более или не менее безопасен, чем чат в Фейсбуке, либо в Вайбере. Днямі ўзламалі Телеграм Радыё Свабоды. Як мы потым даведаліся, гэта атрымалася толькі праз чалавека, які меў доступ до гэтага Телеграма. Понятное дело, что самый дешевый способ — это все-таки использовать текущую инфраструктуру. И, у тебя есть много милиционеров, и они приходят с обыском, забирают технику. Самый дешевый способ. У них все равно работа с 9 до 5. Тое, што зараз, дзякуючы кіберпартызанам, мы можам слухаць злітыя размовы чыноўнікаў, міністраў. Мне падаецца, пасля гэтага кожны беларус задаў сабе пытанне, а ці записываюцца і ці могуць вось так зліцца мае асабістыя размовы. Ці сапраўды нас усіх праслухоўваюць, менавіта калі мы размаўляем там по мобильным, ці по стационарным. Технически возможность прослушивать всех белорусов, которые разговаривают по мобильной либо стационарной связи, есть. И поэтому я бы исходил из того, что если вы не хотите, чтобы вас записывали, а потом показывали по национальному телевидению, либо сливали какие-то сливы данных, лучше использовать IP-телефонию. Что это такое? Это звонки, либо коммуникация через интернет. Это использование мессенджеров для коммуникации. Атрымліваецца, што цяпер дадзеныя кожнага беларуса мае не толькі беларуская ўлада, але і кіберпартызаны. Ці варта нам хвалявацца? История показывает, последние события последнего периода, после того, как киберпартизаны завладели данными, что они их использовали во благо демократических изменений в Беларуси и не использовали в корыстных целях. Поэтому белорусу, которому нечего бояться, нечего переживать. Ну, калі ўзровень, на якім беларускія ўлады захоўваюць гэтую інфармацыю, ён такі, што кіберпартызаны змаглі ўзламаць і зліць гэта ўсё, то дзе верагоднасць, што няма яшчэ такой групіроўкі, якая таксама зламае, зліе гэтыя, там, не ведаю, пашпартныя даныя кожнага беларуса, ці будзе гэта нейкім чынам там прадаваць. Теоретически белорусское государство после взлома своих данных должно будет провести анализ, как это сделано, и закрыть уязвимость, через которую были взломаны и получены данные. Если они этого не сделали, тогда это вопрос времени. Ужо праз момант спадарства аб'ектыў, а ў студыі Белсат ставім кропку. Для вас працаваў Сергей Пацасонны. І напрыканцы традыцыйна ўзгадваем палітычных вязняў. Журналістка Ірына Слаўнікава стала 99-й жанчынай палітвязнем у Беларусі. Агулам па стане на 30 лістапада ў краіне палітвязнямі прызнаныя 888 асобаў. Каб ведалі, памяталі і пісалі лісты салідарнасці. Студыя Белсату штодня называе прозвішчы палітзняволеных. 5 гадоў узмоцненага рэжыму адбывае Эміль Гусейнаў. Абвінавачаны паводле 3 артыкулаў крымінальнага кодексу маладзёну 26 гадоў. Добрага вечара і да сустрэчы ў эфіры.
я не опускаю. Неўзабаве абавязкова нармалізуецца. Я разумею, што я такі не адзін. Такіх, як я, вельмі шмат. Неўзабаве ўсё інакш будзе. Трэба набрацца цярпення. Арыгінальны падарунак да дня народзінаў 64-гадовы старшыня Беларускай федэрацыі футболу Владзімір Базанаў і ягоная жонка затрыманая чэшскай паліцыяй у межах планавага рэйду. Грамадзянаў Беларусі падазраваюць у парушэнні мераў, зацверджаных міністэрствам здароўя Чэхіі. Таксама вывучаецца, ці адпавядае іхнае перабыванне ў Чэхіі закону аб пражыванні іншаземцаў. У эфір «Аб'ектыў» мяне завуць Александр Пуціла. Добрый вечар. Міграцыйны крызіс у Беларусі і новую пагрозу ўкраіне з боку Крамля абмеркавалі на сустрэчы кіраўнікоў МЗС краінаў НАТО. России доведется заплатить высокую цену, калі яна зноў прыменіць силу супраць незалежнай суверэннай дзяржавы Украины. Новый сигнал з Брюсселю. Режиму Лукашенки отказности не пазбегчы. Сегодня можно начать те дела, юридические дела, которые и обращаться, скажем, в Международный суд по справедливости в Гаге, чтобы было начато расследование. Як у интернете застерагчыся от палітычнага пераследу. Можно зашифровать все свои устройства, провести предварительный обыск у себя самостоятельно и все, что может быть использовано против вас, вывести, удалить, выкинуть. Як спыніць расійскае кіраўніцтва, якое сцягвае войскі на мяжу з Украіну, як перадухіліць новы міграцыйны крызіс на мяжы? Гэта іншая тэма мы сёння абмяркуем, але спачатку пра тое, што 17 чыноўнікаў і 11 арганізацыяў чакаецца, што 5-й санкцыйны пакет падпішуць ужо заўтра, паведамляюць крыніцы Радыё Свабода. Ён стане адказам, апроч іншага, на садзейнічанне рэжыму Лукашэнкі ў незаконнай міграцыі на тэрыторыю еўразвязу. В середине листопада Европейская Рада змяніла крытэрыі для прызначэння санкцыяў. Уводзіць іх цяпер можна не толькі за парушэнне правоў чалавека ў Беларусі, але таксама за спрыянне альбо ўдзел у міграцыйным крызісе. Сярод кампаніяў, якім пагражаюць абмежаванні, называюць Белавію, турфірму «Центр курорт», турагентства «Оскар Тур», гатэлі «Менск» і «Планета», прадпрыемствы горадня «Азот», «Беларусь нафта». У спіс чыноўнікаў, якія падпадаюць пад санкцыі, потрапіць кіраўнік дзяржаўнага памежнага камітэту Анатоль Лапо, суддзя Верховнага суда Валентина Кулік, кіраўнік тэлеканалу АНТ Марат Маркаў ды іншыя. Тым часам ужо ідзе праца над 6-м санкцыйным пакетам. Ён можа закрануць больш за 300 фізічных асобаў і кампаніяў. Польшча не выдала Макарыя Малахоўскага афіцыйна ў Менску. Гэтак сёння пастанавіў акружны суд Варшавы. У Беларусі мужчыну вінавацяць нібыта ў гвалце над сілавікамі. Там бы яго чакала турма і катаванні, лічыць ён. Падрабязнасці ў матэрыяле Надзеі Бельскай. Акружны суд Варшавы сёння тут разглядаюць справу аб экстрадыцыі Макарыя Малахоўскага. На пачатку верасня беларуса затрымалі ў польскім горадзе Пясэчна на запыт афіцыйнага Менска ў Інтэрпол. Niewątpliwie także wydanie ściganego władzom białoruskim byłoby sprzeczne z prawem. Для беларускага рэжыму Макарый Малахоўскі вораг нібыта здзейсніў наезд на 2 супрацоўнікаў ДАІ. Не захацеў выходзіць з уласнага аўта, нават пасля таго, як яго разам з дзяўчынай Юліяй спрабавалі вытруціць невядомай сумесю з балончыка. За гэта на мужчыну завялі крымінальную справу паводле 364 крымінальнага артыкулу «Гвалт» або «Пагроза гвалту» у дачыненні супрацоўніка міліцыі. Але, што цікава, у міжнародным вышуку фігураваў іншы артыкул 363 «Супраціў». I ja boюсь физического насилия, Boję się przemocy fizycznej, tortur. В принципе, то, что меня там просто убьют.
Колькі гадоў турмы пагражае Макараю Малахоўскаму. На радзіме цяпер падлічыць цяжка. Справа закінутая, ёй не займаецца нават адвакат, бо няма сэнсу, кажа Макары. Вяртацца ў Беларусь для яго роўна смерці. Сістэма абараняе сваіх служкаў і жорстка абыходзіцца з тымі, хто нібыта пасягнуў на іхны супакой. Это мой молодой человек, вот поэтому здесь Паша друг семьи и мой брат двоюродный, вот поэтому мы здесь. Мы не могли ни прийти, ни поддержать его в этот день, скажем так. Знаем, что творится в Беларуси, и надеемся, что, конечно же, его не выдадут, и что все будет хорошо, и все получится в будущем не только у него, а у всей нашей огромной нации. Звонок кажа, судовы перапынак скончаны. Слова суддзю. Беларусь, паводле міжнароднага права, гэта краіна без прэзідэнта, без улады. Лукашенко нелегітымны прэзідэнт, а ў краіне пануе беззаконне, адзначыў суддзя. Макары Малахоўскі застаецца ў Польшчы. Тыдзень таму яго выдалілі з базы Интерполу. Я был уверен, что меня не выдадут, потому что, по сути, это некому выдавать. Как сказал судья, на самом деле, по сути, нету судов, нет президента в стране, просто страну захватили. Польшчы Макары пакідаць не плануе. Цяпер робяць адмысловыя дакументы, каб застацца тут. Краіну ён называе сваей другой радзімай. Надзея Бельская, Белсат. Як пазбегнуць гвалту ў недэмакратычных краінах? 30 лістапада абвешчаны міжнародным днём аховы інфармацыі. Яго мэта – інфармаваць карыстальнікаў пра неабходнасць берагчы свае персанальныя камп'ютары і асабістую інфармацыю, што захоўваецца на іх. Але для беларусаў ужо другі год пытанні інфармацыйнай бяспекі робяцца вострымі не толькі праз пагрозы з боку кіберзлачынцаў. Алена Дубовік. Самая сур'ёзная небяспека для жыхароў Беларусі цяпер сыходзіць не ад хакерскіх груповак, якія дыстанцыйна могуць узламаць ваш ноутбук, а ад сілавікоў, якія могуць уварвацца ў жытло і канфіскаваць гэты самы ноутбук. Таму стратэгія абароны сваёй інфармацыі ва ўмовах сённяшняй Беларусі значна змянілася. Што можна зрабіць, каб максімальна абараніцца? Можно зашифровать все свои устройства, провести предварительный обыск у себя самостоятельно и все, что может быть использовано против вас, вывести, удалить, выкинуть и обеспечить безопасность также своих учетных записей. Для гэтага трэба выкарыстоўваць складаныя паролі, двухфактаравую аўтэнтыфікацыю і заходзіць на старонкі ў рэжыме інкогніта, мець зносіны праз IP-тэлефанію і карыстацца бяспечнымі месенджерамі. Гэта Сігнал, WhatsApp і сакрэтныя чаты ў Telegram. І заўсёды памятаць, што размовы праз мабільныя стацыянарныя тэлефоны могуць праслухоўвацца. И можете себе пометить в ежедневнике. Милиционер – лицо неприкосновенное. Летась у Беларусі з'явілася хакерская група кіберпартызанаў, што ўзламала рэсурсы дзяржаўных установаў і змагла атрымаць доступ да тэлефонных размоваў міністраў і высокіх чыноўнікаў. В РБ всех могут писать, но нет достаточно оперов, чтобы все эти записи прослушать. Пишут только тех, кто интересен режиму. В основном сотрудников МВД, бизнесменов, врачей и прочее. Также слушают оппозиционеров. Лукашенко, как правило, не слушает, но, возможно, мы наткнемся на его разговоры с другими людьми, которых слушали. Сім-карта беларускага мабільнага аператара стала прыладаю для сачэння. Мабільная сувязь небяспечная, бо званкі могуць праслухоўваць, перахопліваць СМС, зліваць местазнаходжанне і блакаваць нумар. Часто люди забывают о том, что слабовики могут перехватывать смс-ки на белномера +375. И это позволяет им зайти в аккаунт, к которому привязан ваш номер. Мы рекомендуем не привязывать ваш белорусский телефон к протестным аккаунтам. З лістапада ў Беларусі пачаў працаваць закон аб абароне персанальных дадзеных. Мы былі апошняй краінай у Еўропе, дзе такога закону не было. Закон аб ахове персанальных дадзеных. Што ён азначае для звычайнага карыстальніка з Беларусі? Ну, насамрэч, трэба, па-першае, адзначыць, што мы апошняя краіна ў Еўропе, дзе такога закона не было ўвогуле. І таму сам факт прыняцця такога праваакта трэба вітаць, таму што сапраўды ён хутчэй бараніць карыстальнікаў сетак, і, дарэчы, не толькі сетак, а ўвогуле звычайнага чалавека ён павінен бараніць ад тых, хто працуе з яго персанальнымі дадзенымі. Але як гэта будзе працаваць?
І вось складанасць у тым, што ў краіне якой не да законаў, а нават такі добры закон можа выкарыстоўвацца дзеля таго, каб прыцягваць да адказнасці, хто не падабаецца. Супраць звычайнага беларуса гэта будзе хутчэй бараніць, калі беларус не распаўсюджвае нейкія звесткі. А вось калі чалавек пачынае распаўсюджваць нейкую інфармацыю, то закон можа пачаць працаваць супраць. Закране гэта і недзяржаўных журналістаў. Закон дазваляе прыцягнуць да адказнасці за распаўсюд інфармацыі. Алена Дубовік, Белсат. Вяртаемся да галоўнай тэмы дня. Як спыніць расійскае кіраўніцтва, якое сцягвае войскі на мяжу з Украінай? Як перадухіліць новы міграцыйны крызіс на мяжы з Беларусю і якія высновы неабходна зрабіць з эвакуацыі з Афганістану? Гэтыя ды іншыя пытанні ў рызе абмяркоўваюць міністры замежных справаў НАТО. Распавядзе Александр Папко. Якія тэмы сённяшняй сустрэчы? Александр, калі ласка, слухаем вас. Вітаю вас. Сённяшняй галоўнай сустрэчай, сёння галоўнымі тэмамі сустрэчы было абмеркаванне стратэгічнай канцэпцыі НАТО. Гэта дакумент, у якім указваецца, хто з'яўляецца асноўнай пагрозай для Паўночна-Атлантычнага альянсу, а таксама хто якія мае Паўночна-Атлантычны альянс каштоўнасці, як ён іх будзе абараняць. Таксама сёння абмяркоўваліся і надзённыя пытанні, не стратэгічныя, а пытанні, якія патрабуюць хуткага рэагавання. І вось адным з іх было пытанне, як спыніць расійскую дэманстрацыю сіл ля межаў Украіны. І пра гэта казаў генеральны сакратар НАТО Йенс Столтенберг. Дарэчы, ён прыгадаў і беларускае пытанне. Александра Лукашэнку хочуць пакараць за тое, што ён маніпуляваў мігрантамі і іх прывёў на мяжу з краінамі Еўразвязу і НАТО і справакаваў вялікі крызіс, якога не бачыла Еўропа ўжо шмат гадоў. Лукашенко павінен спыніць рэпрэсіі ў Беларусі і вызваліць усіх палітычных зняволеных, дазволіць дэмакратычныя працэсы і паважаць права народу Беларусі вызначаць сваю будучыню. Што тычыцца прысутнасці НАТО ва ўсходняй Еўропе, яе мэты выключна абарончыя. Яе выклікала Расія сваімі агрэсіўнымі дзеяннямі яшчэ ў 2014 годзе. У гэтым рэгіёне не было б ніякіх баявых групаў, калі б не было незаконнай анексіі Крыму ў 2014 годзе. Расіі давядзецца заплаціць высокую цану, калі яна зноў прыменіць сілу супраць незалежнай суверенной державы Украины. Таксама у вайсковую, а не толькі палітычную пагрозу ператвараецца і рэжым у Беларусі. Пра гэта заявіў падчас сустрэчы міністр замежных справаў Літвы Габрыэлюс Ландсбергес. Я прапаную паслухаць ягоны каментар. У міграцыйны крызіс былі ўцягнутыя беларускія вайскоўцы. Гэта практычны аспект праблемы. Стратэгічны аспект заключаецца ў тым, што мы бачым, як расце ваенная інтэграцыя Расіі і Беларусі. Спадар Пуцін выкарыстоўвае крызіс у Беларусі, каб прыбраць яе да сваіх рук. Можна сказаць, што мы назіраем паўзучую анексію Беларусі. І сённяшняя сустрэча завершыцца, дакладней, сустрэча міністраў замежных справаў краінаў альянсу завершыцца заўтра. Заўтра да 30-кі сяброў НАТО далучацца стратэгічныя партнёры. Гэта значыць Украіна і Грузія. Міністру замежных справаў Украіны растлумачыць, якім чынам альянс гатовы дапамагчы ягонай краіне ў такой небяспечнай сітуацыі каля расійска-украінскай мяжы. Калегі? Дзякуй вялікі, калега, дзякуй вялікі, Александр. Гэта быў Александр Папко, які знаходзіцца ў рызе на сустрэчы кіраўнікоў міністэрстваў замежных справаў краінаў НАТО. Мы працягнем гэтую тэму заўтра абавязкова, но зараз на іншыя пытанні адкажуць нашыя калегі, нашы журналісты. Вось беларускую журналістку, нашу калегу Ірыну Слаўнікаву праваабаронцы прызналі палітзняволенай. Яе вінавацяць у арганізацыі беспарадкаў. Агулам за кратамі застаюцца 30 журналістаў. Сёння ў Еўрапарламенце прайшлі слуханні аб прававых шляхах прыцягнення да міжнароднай адказнасці тых, хто здзейсніў цяжкія злачынствы супраць правоў чалавека ў Беларусі. Еўрадэпутаты і грамадзянскія актывісты вывучалі ўсе варыянты рэагавання міжнароднай супольнасці на падзеі, якія адбываюцца ў нашай краіне з мінулага года. Працягне Антон Каменскі.
Лукашенку ды іншым злачынцам, датычным грубых парушэнняў правоў чалавека ў Беларусі, не пазбегнуць адказнасці. Пра гэта заявілі ў Брусэлі падчас 3-го паседжання платформы Еўрапарламенту ў справах барацьбы з беспакаранасцю беларускіх уладаў. Сегодня можно начать те дела, юридические дела, которые и обращаться, скажем, в Международный суд по справедливости в Гаге, чтобы были начаты расследования, и это можно сделать очень быстро. Ужо ўведзены санкцыйны рэжым на еўрапейскім узроўні, і мы патрабуем яшчэ большых санкцыяў для гэтай краіны. Але важна таксама працягваць падтрымліваць людзей, якія змагаюцца за правы чалавека, як у Беларусі, так і за яе межамі. Тым часам пераслед іншадумцаў у Беларусі не спыняецца. У Менску працягнуўся суд над палітзняволенай шматдзетнай маці Вольгаю Залатар. Ёй пагражае да 5 гадоў няволі. Сёння Вольга выступіла з апошнім словам. Як мама і як каталічка я стаю на варце чалавечай годнасці і духоўнай каштоўнасці. Усе мае дзеянні і выказванні прадыктаваныя любоўю да людзей і нянавісці да хлусні і гвалту. А палітзняволенага старшыню партыі БНФ Рыгора Кастусёва шпіталізавалі. У палітыка падазраюць анкалагічную хваробу. Амаль 8 месяцаў яго трымаюць у СІЗА КДБ паводле абвінавачвання ва ўдзеле ў дзяржаўным перавароце. Іншага палітзняволенага Мікалая Дзядка ўначы перавялі з Менскага СІЗА нумар 1 у магілёўскую турму нумар 4. Палітзняволеных у камерах праслухоўваюць, сведчаць кіберпартызаны. У якасці доказаў яны апублікавалі аўдыёзапіс размоваў, імаверна, працаўніка IT-кампаніі «Панда Док» падчас ягонага утрымання за кратамі. В текущих событиях компании стало неудобно в текущей власти. Поэтому решили поискать, что там есть. То есть они не пришли конкретно с чем-то, что вы совершили, а типа пришли, чтобы поискать. Закон дае сілавікам неабмежаваныя магчымасці для збору інфармацыі пра затрыманых, асабліва палітычных, папярэджвае праваабаронца Сергей Устинов і раіць. Лучшая защита от оперативно-розыскного мероприятия, в данном случае, да, слуховой контроль, то есть прослушка, это не говорить об уголовном деле с сокамерниками. Ну, во-первых, они могут оказаться подсадными, ну или, как в данном случае, беседы могут быть записаны, и потом в дальнейшем использованы против самого человека. Дата суда, начало суда и адрес, куда я должен в суд явиться. У Віцебску ў кастрычніцкі суд выклікалі былога палізняволенага Михаіла Жамчужнага. Паінфармаваў яго пра выклік уначы вусна міліцыянт, але не патлумачыў прычынаў. Азнаёміцца з матэрыяламі справы Жамчужнаму не далі, бо яна не поступила ў суд. Праз гэта паседжанне адклалі. Я вот расцениваю это как вот такое давление, как дополнительная репрессия ко мне, что отложенное, как говорится, наказание, ждать неизвестно чего, неизвестно по какому обвинению, неизвестно какие материалы дела поступят в суд. Журналістку Ірыну Слаўнікову праваабаронцы прызналі палізняволенай. Яе разам з мужам затрымалі 30 кастрычніка. Ірыну вінавацяць у арганізацыі і рыхтаванні дзеянняў, што груба парушаюць грамадскі парадак. Гэта абсалютна выключана і абсалютна не магчыма уявіць, што Ірына Слаўнікова была арганізатаркай нейкіх пратэстаў. Нават калі журналіст і быў на пратэсце, то ён выконваў свае прафесійныя абавязкі, і это ніяк не цягне на парушэнне крымінальнага артыкула. Агулам за кратамі застаюцца 30 журналістаў, а колькасць палізняволеных у Беларусі набліжаецца да 9 сотень чалавек. Антон Каменскі, Белсат. Напрыканцы цікаўная тэма, ратуюць ад адзіноты і трымаюць у тонусе, дапамагаюць перажыць стрэс і любяць без умоваў. Гэта ўсё пра стасункі паміж чалавекам і хатнімі жывёлінамі. Нездарма людзі пры змене месца жыхарства часта спрабуюць перавесці з сабою і хатняга гадаванца. Пра тое, як гэта атрымалася ў тых, хто мусіў уцякаць ад палітычнага пераследу з Беларусі, Ірына Дэрафейчук. Пакаёвыя расліны засталіся ў Беларусі, а 2 сабак атрымалася забраць з сабою ў Беласток. Наталья Клімовіч мусіла з'ехаць з Берасця разам з мужам год таму. Пасля неаднаразовых адміністратыўных пакаранняў за ўдзел у паслявыбарчых акцыях сям'я трапіла пад крымінальны пераслед. После того, как мы ушли на забастовку, к нам пришли с УДФР, опечатали наше там имущество, забрали, произвели обыски на работе дома, забрали технику компьютерную, телефоны, и мы решили уехать после этого. Проблемаў з перавозам у Польшчу 2 сабак не было, кажа Наталья. Собаки уже как бы имели чипы, имели паспорта ветеринарные свои, белорусские.
И все, что нужно было сделать для отъезда, это просто сделать справку в государственной ветлечебнице о том, что они на сегодняшний момент здоровы и у них там действующие прививки необходимые. Гэтаксама лёгка сваіх жывёлінак перавёз у Вільню Георгій Лазарук, хоць гэта даволі экзатычныя для Беларусі чылійскія вавёркі. Яны мои сябры, я их вельмі кахаю. Мне вельмі добра з імі, вельмі спакойна. Пасля таго, як малады біёлаг далучыўся да звароту навукоўцаў Акадэміі навук, дзе ён працаваў, давялося з'ехаць з Беларусі. На границе, собственно, треба было сообщить погранцам, что везу вавёрок, яны мяне направили к ветеринару, ён дал талончик, с этим талончиком треба было вернуться к погранцам, и они меня уже направили оплатить налог. На вавёрок в итоге никто и не взглянул. Што да жывёліны на мяжы пытанняў можа быць менш, чым да чалавека, пацвярджае і Вікторыя, якая мусіла з'ехаць ад пераследу ў Вільню з адным заплечнікам, а улюбёную котку Ліру праз мяжу ёй прывезла маці. Ёй там пыталі, чаму, што, куды яна едзе і гэтак далей. Яна нават там плакала на мяжы, каб проста праехаць. І нарэшце дазволілі. А наконт коткі, шчыра кажучы, яны сказалі, што веткантроль зачынены, типа што, праязджаць. Міграцыю, тым больш вымушаную, паводле ўзроўню стрэсу псіхолагі параўноўваюць са стратай блізкага чалавека. Адаптацыя можа зацягнуцца да года. Как бы не поддерживали человека волонтеры, диаспора, куда он попадает, просто близкие люди, друзья, семья. Все равно вот в этом периоде адаптации очень много таких моментов, когда человек остается сам на сам с этой проблемой. У падобнай сітуацыі менавіта хатні гадаванец можа моцна дапамагчы. Гэта такое, сапраўды тое, што грэе кожны дзень, таму што ты вяртаешся ў хату, і там цябе нехта чакае, і гэта, мне здаецца, вельмі важна для беларусаў, якія тут адны, і трапліваюць такія сітуацыі, што яны не могуць забачыцца з роднымі. У міжнародны дзень хатніх жывёлінаў, як і ў кожны іншы дзень, хочацца, каб кожны хатні гадаванец быў побач са сваім гаспадаром. Беглецы как скучают по Булькова, по Воле. Ничего, девочки. Если бы мамочку с папочкой закрыли в тюрьме, кто бы за вами смотрел? Ірына Дарафейчук, Белсат. Аб'ектыўна сёння скончаны. Далей у нашым эфіры аналітычная праграма «Размова Цыганкова». Чакана неўзабаве 5-й пакет міжнародных санкцыяў закране інтарэсы прадпрыемстваў не толькі з Беларусі, але таксама з Сірыі і Турцыі. Будуць і персанальныя жорсткія абмежаванні для хаўруснікаў рэжыму, памежнікаў, працаўнікоў Міністэрства замежных справаў, суддзяў і прапагандыстаў. Якая канчатковая мэта заходніх санкцыяў? У варшаўскай студыі Белсату адказны за замежную палітыку і гандаль у народным антыкрызісным упраўленні Анатоль Котаў. Гэта неўзабаве, а я з вами развітваюся. Да пабачэння.